Гэтым тыдні зафіксаваная чарговая трагедыя па вытворчасці падчас будаўнічых работ на Беларусь-Калі на глыбіні больш за 600 метраў. Загінула адна асоба. Яшчэ двое атрымалі сур'ёзныя траўмы. Абставіны трагедыі расследуюць паводле артыкула за парушэнне правілаў бяспекі. Што прывяло праз неасцярожнасць да смерці чалавека, паведаміла прэсавая служба следчага камітэту. Трагедыя на трэцім рудаўпраўленні адбылася 11 чэрвеня ўвечары падчас узвядзення дзвярной солебетоннай перамычкі. Канструкцыя разбурылася. Траўмы несумяшчальныя з жыццём атрымаў 50гадовы мацавальнік рудніку, яшчэ дваіх 34гадовага трактарыста і 18гадовага навучэнца каледжу, які праходзіў вытворчую практыку на прадпрыемстве, шпіталізавалі. Паводле факту здарэння прызначылі шэраг экспертызаў. Таксама спецыялісты вынялі дакументацыю датычную аховы працы. З намі на сувязі Александр Ярашук, старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Спадар Александр, вітаю вас на Белсаце упершыню пасля доўгага перапынку. Дякую, Віталь. Мне вельмі прыемна зноў вярнуцца на Белсад, з якім столькі ўсяго ў мяне звязанае. Безумоўна, і размову хацеў бы нашу пачаць акурат з апошніх навінаў, з трагедыі на Беларусь-Калі. Вядома, здараюцца такія выпадкі рэгулярна, бо гэта вытворчасць. Аднак ці пра ўсё нам кажуць улады, і чаму вось гэтае пытанне бяспекі заўсёды застаюцца такімі актуальнымі? Справа ў тым, што на Беларусь-Калі крытычная сітуацыя з аховай працы, з бяспекай працы. Але калі наогул казаць пра камандна-адміністрацыйную сістэму, перадусім менавіта па гэтай прычыне такая крытычная сітуацыя, то ахова працы ахілесава пята вось такіх рэжымаў, таму што дзяржава кіруе насамрэч. Мы ведаем, што той же самы Беларусь-Калі гэта акцыянернае таварыства са 100% долей дзяржавы. І таму па прынцыпу тое, што засталося, то і пайшло на ахову працы, вырашаецца пытанне. Перадусім, на першым месцы заўсёды стаіць вытворчасць, там планы, нагара. Вось, нават у лепшыя часы, калі і на поўную магутнасць Беларусь-Калі працаваў, і калі ішоў поўным ходам экспарт, не хапала грошай на тое, каб неабходнае абсталяванне набываць, на тое, каб закупаць усё тое, што неабходна для менавіта вось гэтага вельмі праблемнага, сур'ёзнага прадпрыемства для гэтай вытворчасці. Вось. І калі ва ўласніка штосьці такое здараецца, не дай Бог, пра тое, што вы зараз распавядалі, то, канешне, уласнік усё робіць для таго, каб выключыць такія выпадкі, таму што нясе велізарныя страты. Дзяржава ніякіх страт не нясе. Там канешне, камусьці нейкія вымовы аб'явяць. І перадусім, вы, напэўна, памятаеце падзеі там 20-го года, калі яны там вось гэтыя працэсы адбываліся з удзелам нарвежскай кампаніі Яра, якая была найбольшым пакупніком калійных угнаенняў. І менавіта Яра прымушала паколькі буйному бізнесу вельмі, напэўна, не выпадае пагаджацца з такімі выпадкамі, яны ведаюць, што калі ёсць гібель шахцёраў, то заўсёды будзе праблема з продажам іх угнаенняў. Яны купляюць, але ставяць умову.
у вас павінна паляпшацца сітуацыя з аховай працы. Так, а тым часам чыноўнікі расказваюць нам зусім іншыя гісторыі пра тое, якія ў нас цудоўныя ўмовы. Да прыкладу, на 114-й сесіі міжнароднай канферэнцыі працы намеснік міністра працы, так, Олег Такун, сказаў, што ўсе тыя ж арыштаваныя рабочыя, якія пратэставалі супраць фальсіфікацыі выбараў у 2020 годзе, яны злачынцы. Агулам сітуацыя з працоўнымі застаецца стабільнай, у нас квітнеючая дзяржава. Што вас больш за ўсё здзівіла ці абурыла ў гэткіх ацэнках? Вы знаете, ведаете, что я уже ничему не удивляюсь после того, как мой такий, скажем, лёс привел меня в окончательном выпадку и в турму. И я спокойно ставлюся до того, что ось гэтыя чиновники, які приезжают в том ліку и в Женеву, кажуть такие речи, яны ніколи не задумываются над питанням, что можа калісьці прыйдзецца адказваць, канешне, хто ім там рыхтуе гэтыя справаздачы, я не ведаю. Вось, наўрад ці яны самі, мы ведаем, якая кантора насамрэч гэтым займаецца. Вось, але калі-небудзь магчымасць прыйдзе адказваць, я не збіраюся з імі судзіцца, якія крымінальнік таксама вядома, як і ўсе мае сябры, якія зараз знаходзяцца ў турме, але насамрэч, тое, што яны кажуць, яно вяртаецца да іх бумерангам. Я хочу звярнуць вашу ўвагу упершыню, насамрэч, за много-много гадоў, калі я ездзіў туды і браў удзел у штогадовай міжнароднай канферэнцыі працы, такія ашаламляльныя вынікі. Прагаласавала за рэзалюцыю, якая судзіла беларускі ўрад за невыкананне артыкула 33 статута МАП, які патрабаваў і выпусціць на волю ўсіх тых, хто зараз сядзіць у турмах сяброў незалежных прафсаюзаў, і ўзнавіць працу Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў і вярнуць свабоду аб'яднанняў для прафсаюзаў, таму што няма гэтай свабоды, забралі з ліквідацыі незалежных прафсаюзаў. Вось, і шмат чаго іншага. І калі прагаласавалі толькі 5 урадаў, звяртаю вашу увагу, гэта Расія, гэта Азербайджан, Сербія, Малі і Алжир прагаласавалі ў падтрымку вось гэтага самага намесніка міністра, то бок урада Беларусі. Нават Зімбабве ўстрымалася. Кітай не галасаваў. Ёсць такая формула, калі не хоча чалавек з лузерам мець справу, гэтак жа і Зімбабве, усе астатнія сябры, так званыя сябры, яны ці не галасавалі, ці пакінулі зал, каб не было ў пратаколе, што яны не галасавалі наогул, што яны не ўстрымаліся, ці супраць не галасавалі. Насамрэч, гэта трэба было умудрыцца так сабе павесці, таму што пачаў абвінавачваць і аб'яднанне працадаўцаў, і аб'яднанне працоўных, то бок прафсаюзаў, і ўрады, якія на іх бок, з іх пункту гледжання неправільна сябе вядуць, і з 2200 дэлегатаў міжнароднай канферэнцыі працы 2100 прагаласавала за вельмі жорсткую рэзалюцыю. Там ёсць усё, у тым ліку і вяртанне мне пашпарта, Геннадию Федынічу, Максиму Сенніку, з тых, хто сяброў, актывістаў, лідараў незалежных прафсаюзаў, якія выйшлі на волю. Вось, што яны будуць рабіць надалей, я не ведаю, але насамрэч моцны адлуп яны перадусім атрымалі ад так званых сваіх саратнікаў, якіх яны былі безумоўна ўпэўнены. Засталося 5 толькі. Ведаеце? І мне так падаецца, што вось гэтая неадэкватнасць у ацэнцы сітуацыі,
досягнула таких памераў, што ну, што яны сябе насамрэч думаюць далей, я не ведаю. Потому что объявить войну системе Международной организации працы, это же не офису у Женеве, это же не чиновникам, это 192 краинам. Практично уся міжнародная супольнасць там знаходзіцца. Ну так, Беларусь кидае выклікі, в прынцыпе... Нават тыя, хто мы не чакалі, што прагаласуе 2/3, потому что для того, как принять резолюцию, проголосовало 90%.